Вялікдзень – галоўнае свята ў хрысціянскім свеце. Таму беларусы традыцыйна сустракаюць яго з асаблівай урачыстасцю. А які Вялікдзень без велікоднага пірага? Менавіта таму мы сёння будзем выпякаць пірог жаўтковы велікодны. На дзве невялічкія булачкі нам спатрэбіцца для цеста літр мукі, 1 шклянка малака, 30 грам дражджэй, 100 грам масла, пол шклянкі цукру, трохі солі. Літр мукі расчыняем шклянкай малака, дадаем 25-30 грам дражджэй. Я вырашыла дадаць сухія дрожджы. Усё разам добра выбіваем і ставім падыходзіць. Калі цеста падышло, дадаем збітыя з цукрам жаўткі і топленае масла. І зноў выбіваем да тых пор, пакуль не стане адставаць ад рук. Ставім у цёплае месца, каб узнялося, прыкладна на 1-2 гадзіны і пакрываем чыстым рушніком. Выкладаем па формам, так, каб цеста займала менш за палову, лепей трэцюю частку. І зноў пакідаем падыходзіць, пакуль цеста не павялічыцца ўдвая. Разагрэўшы духоўку да 180 градусаў і змазаўшы жаўтком, адпраўляем туды велікодны пірог. Тым часам нам патрэбна ўзбіць бялок з цукровай пудрай. Дастаем з духоўкі, змазваем, упрыгожваем і зноў у духоўку на 5 хвілін.
наш велікодны пірог гатоў. Віншую ўсіх з велікоднымі святамі.